Ян Помідор Реуцкий, я заснавальнік суполкі ў Фейсбуку беларусаў у Варшаве, адной з найбуйнейшых суполак зараз эмігранцкіх. Вітаю вас у краме беларускай сімволікі, кніжак і ўбранняў «Вырай». Дарэчы, неверагоднае месца, тут можна набыць усяго звязаных з Беларусю. Сёння яшчэ адразу, можа, падзякуем камунікат.орг, Ярославу Ванюк, там вось у нас стаіць, і ў яго ёсць розныя кніжкі, не толькі тая кніжка, якая будзе сёння прэзентавана, так што можна набываць, пацікаўцеся, там ёсць вельмі цікавыя рэчы. Ну і прывітанне, сабрались мы сёння з нагоды, вельмі рэдкай нагоды, насамрэч, з другого канца свету до нас прыехаў беларус, які жыве зараз у горадзе Ханой, ва В'етнаме. Выйшла яго кніжка «Боу мерцю у Гродні». Тут няма артаграфічных памылак, яна спецыяльна так названая. Калі вы яе прачытаеце, вы, я думаю, зразумееце, чаму. Гэта я хіба адзіны ў гэтым пакоі, хто яе прачытаў ужо ад пачатку да канца. Таму я буду высказваць сваю асабістую думку. Гэта геніяльная кніжка, насамрэч. Як вам сказаць, сярод усіх такіх, не ведаю, пераказаў рэчаіснасці, яна зусім не перасказ, яна стварае сваю асаблівую рэчаіснасць, вельмі павязаную з нашай, але зусім іншую, і гэта проста нейкі цуд. Я, можа, трошачку распавяду пра аўтара, таму што, хто з ім знаёмы тут і штосьці пра яго ведаюць, я насамрэч, мы ўчора з ім увечары лепілі рогалікі і прабавалі прыгатавацца да гэтай сустрэчы, што не вельмі выйшла, вядома. Вось, Дзеніс нарадзіўся даўно ўжо, ў 1978 годзе у горадзе Новагародку, дзе пражыў толькі 2 месяцы, і пасля чаго пераехаў у Гродно, дзе ўжо скончыў школу, лінгвістычны інстытут, так? Добра кажу, я не ведаю, як ён зараз там называецца в Беларусі. Пасля чаго ў 2006, у 2000, так? У 2000 пераехаў у Польшу і зрабіўся сельскім настаўнікам, такім вясковым настаўнікам у горадзе Штабень, на самай мяжы з Беларусю, дзе і да 2012, так. Заўтра, дарэчы, будзе роўна 13 год, як мы з Дзенісам адначасова прыехалі ў Варшаву, паселіліся ў адным пакойчыку на вуліцы Іцхака Лейбе-Переца. Вось, і так пачалося нашае знаёмства. Дзеніс не толькі пісьменнік і паэт, зараз гучалі творы гурта «Аўтаномікон», якога ён ёсць заснавальнікам і галоўным стваральнікам усіх песен. Вось. Такая караценькая біяграфія. Гэтая кніжка «Боу мерцю у Гродні», гэта ўжо пятая альбо чацвёртая, як лічыць, таму што было выданне «Боу мерць у Гродні» па-расейску папярэдняе, гэта пераклад на беларускую. Я лічу вельмі ўданы пераклад, хаця яна і па-расійску мела сэнс, калі прачытаеце, зразумееце. Вось. Слухай, можа мы пачнем ад кніжкі, так? Паразмаўляем троху пра кніжку, а потым троху будзем перабіваць нейкімі гісторыямі з жыцця, не? Вось. Роман постмодерністкі, то бок, можа, трошечку распавядзеш, што такое постмодернізм і
чаму і штосьці пра раман, не? Это вельмі добрае пытанне. Што такое постмодернізм? Это галоўнае пытанне, на якое ніхто не можа адказаць. Але калі сур'ёзна, так, эта кніжка, яна вельмі метамадэрновая і постмадэрновая, то бок яна спалучае у сабе розныя жанры, бо тут тры кніжкі, тры в адным. Галоўная частка, потым матэрыялы такой экспедыцыі этнаграфічнай, байкі, і у канцы яшчэ адна частка. Яны ўсе зупэўна розныя, яны ад сябе розняцца. І постмадэрн тут у тым, што гэтыя ўсе тэксты, яны укладаюць такі пазл, і калі прачытаеце кніжку да канца, ну, у вас будзе, мне выдаецца, што вам спадабаецца, як гэтыя элементы пазлу укладаюцца. Постмодернізм, я не люблю гэтага слова, але ж гэта стан культуры, калі мы ўжо ўсё, што можна было казаць аб рэчаіснасці наўкол нас, мы ўжо казалі на ўсялякія спосабы. І немагчыма знайсці нейкую новую мову, каб размаўляць о гэтай рэчаіснасці. І мы проста іграем часткамі коду культурнага, укладаем іх у розныя спалучэнні. Менавіта такі гэты раман. Вось. Добре, давай. Буду ратаваць цябе. Гісторыя жыцця Дзениса, мне падаецца, таксама вельмі цікавая сама па сябе, таму што вось учора я упершыню за 13 год нашай знаёмасці запытаўся, як Дзенис уласна прыехаў у Польшу, чаму і як гэта адбылося, ці можаш распавесці гэтую цудоўную гісторыю? Як пачалося з Польшай? Так, як пачалося з Польшай. Гэта былі часы, калі яшчэ ў Польшу можна было ездзіць без візы, былі такія ваучеры, і мы з гародні часта ганялі папіць піўка у Беласток. Ну, то бок граніца была не так жорстка, як зараз. Вось, Польша яшчэ не была ў Еўразвязе. І нейкія былі плёткі, што не хапае настаўнікаў ангельскай мовы у гэтых прыгранічных вёсках. Ну і мой бацька, ён гісторык архітэктуры, і ён тады займаваўся рэстаўрацыяй шлюзу аўгустаўскага. І вуйт гміны, дзе гэта ўсё адбывалася, ён кажа, ну, можа, як твой сын, ён там што скончыў ангельскі, ну, няхай прыязджае. Ну, у мяне было $5 у кішэні. І больш нічога. Я сеў на гэты цягнік, потым яшчэ на аўтобусе, прыехаў у нейкую вёску, ні Google Maps, нічога не было, то бок я пытаўся, дзе што знаходзіцца, і ў апошнім маменце выходзіць нейкі чалавек, як аказалася, это войт гміны, і калі б ён мінуўся за мной, я бы, можа, і застаўся з гэтымі $5 у пушчы аўгустаўскай жыць. Але ён адразу мне купіў чамусьці бутэльку водкі, такі кавалак кілбасы, і ну, гэта быў мой пачатак вось прыгоды. Я жыў, я гарадскі, ну, але ён даў мне такую хату. Гэта быў ўжо верасень, было ўжо холодна, і трэба было і ў пецу паліць, і ўсё такое. Ну, было цяжка. Ось. Ну, ось, якось так. Учора он мне з большими подробностями распавядаў. Вось гэта называецца не размаўляйце ні пра што перад інтэрв'ю, потому што потым атрымліваецца не так цікава. Слухай, ну як куды нам далей адсюль пайсці?
у гэтай кніжкі насамрэч ёсць шмат тваіх асаблівасцяў. Ну, то бок і сельскі настаўнік, і нейкі гродненскі госць. Гродно там пазнаецца, але яно ўсё такое... Наогул, калі чытаеш кніжку, гэта такі, я вам скажу, троху сон. Ну, то бок, у якім усё нібы мае нейкі сэнс, але генеральна ты не разумееш, куды яно далей цябе павядзе. Мне вельмі падабаецца, Бахарэвіч недавно напісаў і прачытаў эсэ про літаратуру наогул. І ён сказаў, што аўтар павінен не бояться і вести читача у нейкія небяспечныя, можа часам некамфартовыя сітуацыі, рэчы, апісваць штосьці такое, што насамрэч мы у жыцці як бы пазбягаем. Ну, то бок, але калі ты чытаеш добрую кніжку, добрую літаратуру, менавіта, мне падаецца, гэтым яна і адрозніваецца, што аўтар цябе цягне ў нейкае такое месца, куды б ты сам не пайшоў у жыцці. То бок у нейкае падземелле, нейкія пацёмкі, і мне менавіта гэтым спадабалася кніжка. Вось. Пытанне у мяне будзе... Я не ведаю, мне вельмі цяжка распавядаць, разумееце, распавядаць пра кніжку, таму што мне не хочацца сапсаваць вам сам працэс чытання. Таму што гэта фактычна пазл, і, ну, каб даведацца, хто забіў Лору Палмер, трэба даглядзець да апошняй серыі. Вось. І таму я не буду вельмі вдавацца у сюжэтныя лініі, буду гаварыць такімі агульнымі троху фразамі, і, можа, больш паразмаўляем, як цябе занесло пасля Польшы ва В'етнам? Чаму наогул В'етнам? Як гэта адбылося? Таму што гэта нават для мяне было вельмі нечакана, хаця мы даволі блізка з тобой тады стасаваліся. Чаму В'етнам? Ну, гэта быў прыпадак, але не такі прыпадак. Там сядзіць моя сястра в лісці. Вось яна ўжо працавала там як настаўніца. А я хацелася зрабіць трошачкі перарыў, бо тут шмат працаваў тут у Варшаве. Ну і паехаў, паглядзеў. Мне спадабалася, вельмі спадабаўся гэты край, першае ўражанне. А потым яшчэ аказалася, што за сваю працу настаўніка я учылка ўсё жыццё, я выкладаю ангельскую мову. І раптам здарылася так, што можна атрымоўваць нармалёвыя грошы за сваю працу, яшчэ рабіць навуковую кар'еру. Ну, а потым я спаткаў сваю жонку, будучую в'етнамку, вось, і маё жыццё зараз звязана з гэтым краем, бо сын у мяне зараз в'етнамец, жонка в'етнамка. Не, пашпарт, это немагчыма, яны не даюць пашпартоў. Это трэба быць дакладна в'етнамцам. Вось. Слухайце, мы зараз, каб вы атрымалі нейкае ўяўленне ад рамана, Денис пачытае ўрыўкі, яны будуць троху пад музыку, таксама Дениса, з яго аднаго з апошніх альбомаў. Гэта назва альбома «Унылыя галасы», так? О, у нас яшчэ хтосьці прыйшоў, запрашаем, калі ласачка. Калі ласачка, заходзьце. Гэта Глеб? Гэта Глеб. Заходзьце. Глебушка, там Глинтвейн.
Наливайте себе глинтвейн, сядайте. Без стакана не разберешься. Добре, поїхали. Так, зараз я тільки огонь. Огонь зроблю. Zobaczył jeszcze coś. Я задам, може, питаннячка. Яка рака у Гродні? Ньоман, ось, рекорд, добре. І гэты ўрывак з раману, калі галоўны, калі пратаганіст, ён стаецца гэтай ракой, стаецца Ньоман. Я праваліўся ў сон, безнатужліва знік з 11 нумара, пратачыўся па іншы бок рэчаіснасці і струменіўся ўжо там, на іншым баку, пад надхмар'ямі мрой, сярод цёмных гор і разбораных бажніц, ліўся, абдымаючы знясіленыя даліны, глытаючы лядачыя рыбарскія чоўны і безнадзейна закаханых самагубцаў, жаручыя абрывістыя берагі, раз по раз чухаючы самавітае празрытае пуза аб стракатыя камяністыя парогі. Я зрабіўся ракой, а не чалавекам. Я стаў старажытным богам ракі, і дзяўчаты у белых ільняных сарафанах пускалі вянкі па маіх водах, ува мне хрысцілі дзяцей і тапілі кацянят. Па мастах цераз мяне пераправляліся апалёныя змучоныя войскі, і абарваным, жалюгодным натоўпам шыбавалі у нікуды ўцекачы. Я ліўся без імя і без спагады, плаўна пражываў мільёны рыбіных і рачыных жыццёў у сваім улонні, сцішыўся, як ментуз пад карчом, і дурэў, як апалонік, станавіўся непратачальнай чорнай нервовай цякучай жывёлай па начах і разамлелай прыспанай парнай амёбай у пару сонечных летніх поўдняў. Мяне скуў лёд, тонкі лёд, тоўсты лёд, розны лёд, падступны лёд. Я хутваў у калодныя коканы водарасцяў яшчэ разгарачоных канькабежцаў у вясёленькіх шапачках і праваленых на вадапоі ашалелых аленяў. Я песціў на глыбіні косткі напалеонаўскіх валтыжораў і хаваў у глыбокай твані самаходныя гаўбіцы, якаў, якія штурмануліся з неба, і месершмітаў, і бандыцкіх здашачоных аўтаматнымі чэргамі мерседесаў. Часам на плыткай вадзе я станавіўся задуменным марудам, і ва мне абмывалі ногі і мылі бялізну крыклівыя цыбатыя дзеўкі. На маіх берагах будавалі і спалівалі замкі і вёскі, а мне ўсё цяклося і былося скрозь усё, скрозь усіх, і хоць наперадзе заўсёды са мной здаралася шчасная салёная смерць, там, дзе я станавіўся морам, але адначасова з гэтай смерцю я вычыста пражываў і прэсную, плыткую, але велічную неўміручасць бога ракі. На маіх берагах людзі пабудавалі горад і назвалі яго Гродна. Я неяк скраў у горада палову царквы, падміў бераг, але потым мы моцна зжыліся, злюбіліся, і неяк раз на прыступках маёй набярэжнай чалавек, якога клікалі К, напісаў на маёй вадзе сваё імя. І вада гэтага чалавека стала маёй вадой, я спазнаў усе яго думкі і спадзяванні, і калі чалавек сышоў з набярэжнай, часціна маёй вады пайшла ўслед за ім. Я быў чалавекам на імя К, збянтэжаным дзіўным чалавекам, у дзіўным то ли горадзе, то ли пасланні. Я жыў у краінах, і пад каналізацыйнымі люкамі гэтага горада маёй вадой палівалі клумбы, гасілі пажары і змывалі кроў з плошчаў. Я стаў вадой многіх людзей з гэтага горада, а многія людзі сталі маёй вадой. Я быў богам ракі, а значыць, і адным з багоў прыбярэжнага люду. Я цёк далей па сваі рэчышчы і па жыццёвых рэчышчах гараджан, і К заходзіў з набярэжнай і сядзеў на беразе маёй сястрычкі, ракі Хараднічанкі, і пазбаўляўся ад уласнага мёртвага цела і вяртаўся ў гасцініцу пад неонавай шыльдай, неонавая шыльда, і разбіраў рэчы свайго мёртвага я, і набіраўся, як жаба вады, у цёмным 11 нумары, і яму сніўся сон, у якім ён станавіўся мною, богам ракі.
І так адбывалася зноў і зноў 1000 разоў, пакуль К не праваліўся ў іншы сон, а мае хвалі не адступіліся. Сподіваюся, ми вас не вельми напужали. Мені подається, було здорово. Слухай, де ми були? Ми були во В'єтнамі, так? Я думаю, нам просто треба рихтуватися. Дениса запросили у понеділок на Єврорадіо на національну ідею, і нам треба рихтуватися і формулювати ніяку національну ідею для Білорусі. Я думаю, що тебе, напевно, запитаються, як уся наша ситуація виглядає з того кінця світу наогул. Наколькі наогул хто-кольвік там знає про Білорусь ну, я подозреваю, що з того боку ми тут зовсім маленькі і незначні. І усі наші проблеми, які нам тут подаються страшенно важними, там виглядають зовсім інакше. Цікаво, що купюра банкнот у 200 донгаў на ём трактор Беларусь. Што, ну, звязывае, але калі гаворыш з культай з Беларусі, трэба часам тлумачыць і тлумачыць так шорстка. Так. Хаця, ну, ёсць суполка в'етнамцаў, якія былі на Беларусі, якія ведаюць, што гэта такое. Але так, у навінах вельмі рэдка появляецца беларускі кантэкст. Ось. Як для тебе самого, як для беларуса, але які знаходзіцца так далёка, як усё гэта выглядае? Ведаеш, зараз няма розніцы, дзе ты жывеш, бо зараз ёсць інтэрнэт, і ўсё гэта вельмі блізка. То бок можна глядзець нейкія падзеі, якія адбываюцца і ў Беларусі, і з беларусамі. І гэта будзе таксама рэальна, як бы ты жыў у Варшаве, напрыклад, ці ў Мінску. Гэта ўсё стала бліжэй да нас. І таму няма такого пачуцця, што гэта далёка. Так? То бок можна пана Бахарэвіча, напрыклад, паслухаць і паглядзець. Так? Калісьці так не было, так? Калісьці, што там у 2000 годзе не было гэтага Ютубу, ну, нічога. А так я не чую адарванасці. Праз то, што ёсць і соцсеткі і так далей. Разумею. Дзесьці мы былі во В'етнаме. Як наогул тебе падабаецца жыццё? Ну, гэта ж зусім іншы сацыяльна-культурны, нават гастранамічны код. То бок яны ядуць нейкія рэчы, якіх мы зусім не ядзім. І, напрыклад, з таго, што ты казаў, звыклае яблыка – гэта нейкая роскаш ва В'етнаме. Як ты прыстасаваўся да гэтага ўсё? Да моўнай, ну, розніца моўная вельмі моцная. Не ведаю, я увесь час жыву у такім непраставальным культурным шоку. Ён, калі гаворыцца пра ежу, так, ежа вельмі адрозніваецца, там такія вельмі жорсткія рэчы, напрыклад, качы эмбрыён, то бишь яйка, там внутры маленькая качка, вось, не, они это едят. У супермаркете, например, можно купить личинки, ларвы, и как з рыжем есть. Ось, там, ну, але мне это уже не штурхае. Ось. Что цікаво, ну, я так разважаў, что я прожил 3 жыцця. Одно жыццё гэта на Беларусі, потым тут в Польше, і потым во В'єтнамі. За кожным разом ти якби ти чуєш речі, які би ніколи не почув, коли би не проїхав.
и ты видишь, что ты бачишь, что сусвет, и он розный. И что, коли ты не подружуешь, або не пожил у іншым краю, ты можешь усё жыццё сваё прожыць і нават не ведаць, што а можна было вось так. І вось з гэтых różnych możliwości, jak ono może być, tak. Мне здаецца, што я павінен быць удзячны лёсу, што так выйшла, што так получилось. Супер. Я думаю, что мы зараз еще кавалочек почитаем. Это уже будет такий мягчайший кавалочек. Я думаю, что это уже будет что-нибудь про любовь. Гэта матэрыялы этнаграфічнай экспедыцыі, калі протаганіст ён збірае фальклор, і вось гэта з тэчкі, дзе гэты фальклор быў. Пра плач дрэва і крык дрэва. Даўно гэта было, яшчэ падчас 6-й сусветнай. Усе мужчыны ваяваць пайшлі, няма каму стала ваколіцы абараняць. Рабавалі іх то ворагі лютыя, то звяры, а то і партызаны, пармезаны, галодныя да прагныя. Жила ў адной вёсцы пад назвай Ольхоўка кабета Васіліна. Толькі яна адна і жыла, да яшчэ кароўка яе зорачкай клікалі. Рэшта памёрла, пазабівалася на вайне. Ужо на зіму павярнула, маразы ўціснулі, і прыйшла ў тую пару ў вёску маладзіца на імя Берута. Абадраная, запаршывелая, да таго ж цяжарная. Дазволь, кажа, пажыву з табой, Васіліна, да весны толькі. Як так да весны? Тут бы самой прожить, иди прэч. Няма куды мне ісці. Вёску мою спалілі, а горад вартаўнікі не пускаюць. Пашкаду хоць дзіця маё ненароджанае. Дай пажыць да першых угрэўных дзянькоў. І злітавалася Васіліна з Беруты. Жыві, кажа, можа нешта нейкае ды будзе. Толькі, кажа, як зусім холодна стане, няўсцерп нам зробіцца. Выявілася, лясныя дрэвы той крывавай восенню па ўсім краю зачараваныя зрабіліся. Тут, бач, шмат жаўнераў на вайне загінула, і душы іхнія хацелі дадому вярнуцца і стаць, як вядзецца, дамавікамі. Але ж скуля дамы ворагі паспальвалі, пазбурылі. Вось і давялося душам жаўнераў уцельвацца ў дрэвы навакольныя. І тады рабіліся тыя дрэвы альбо крык дрэвам, альбо плач дрэвам. Пачнеш секчы плач дрэва, і хоць ты што, не можаш, рукі апускаюцца, на душы моташна становіцца, слёзы бярозы льюцца, і пакуль ты дрэва гэта ў спакой не пакінеш, такі ж смутак, журба наваліўся, не то што секчы, жыць не хочацца. Пачнеш жа секчы крык дрэва, так яно крычыць немым голасам, роўна як маладзенькі жаўнерык, што на цёмным полі бою самотны памірае. Сэрца крывёй абліваецца, секчы ўсё роўна здолееш, калі ляман гэты стрываеш. Толькі вось калі крык дрэва сячэш, дрэнна табе будзе. Як толькі ўпадзе гэтае дрэва, адразу ж твой родны чалавек памрэ, у тую ж хвілю. Старая жанчына Васіліна, хоць і жыла адна, ды мела па ўсім краю радзіму вялікую. Таму не хацелася ей крык дрэва секчы, збірала па лесе толькі галлё. Зажылі жанчыны разам, мацелі па малацэ ды рэпе, а тут і зіма ў браму пагрукала, ды такая лютая, 100 гадоў такой не было. Кароўку не ўсцераглі, не сагрэлі, скалела зорка-карміцелька, а яшчэ дзіцятка, хлопчык, узяла ды нарадзілася акурат на новы рок. Вырашылі жанчыны ніяк не называць да вясны. Берута немаўля грудзьмі карміла, а старая жанчына Васіліна крывёй мышынай. А маразы мацнейшыя, дужэйшыя. Пайшла аднойчы старая жанчына Васіліна па галлё, ды ўжо занадта далёка ісці давялося. Усё галлё восень яшчэ павыносіла. Пайшла яна ў далёкі лес і там змёрзла. Памерла ад холаду зусім, і ваўкі яе мёртвую знайшлі, усцешыліся, та і зжэрлі. Берута чакала Васіліну 2 дні, 3, 4, не вяртаецца старая, а дзіцятка мёрзне ды гладае. Узяла Берута секеру і шась у лес. Зараз, маўляў, насеку дроваў і сыночка свайго догляджу. Бачыць Берута, хваіна стаіць зграбная,
Мать сякера, Хваіна, давай плакаць. Я, кажа, я фрэйтер, такі і такі. Загінуў я ў такой бітве ад цяжкай раны. Пашкадуй, не сячы. А Берута дрэву, цярпі, Хваіна, дзіцятку майму больш трэба. Хап сякерай. Толькі трэскі паляцелі. Дрэва заскавытала, ды так жаліва. Ажно сякера з рук Беруты выпала. Села жанчына і плача. Не можа яна Хваіну яфрэйтарскую аніяк секчы. Адышла ад паганай Хваіны. Бачыць, бярэзіна стаіць. Разгалістая, вывоністая. На тыдзень хопіць і зямлянку прапаліць, і ежы прыгатаваць. Раскапала Берута мох пад снегам. У вушы сябе напхала. І давай секчы. Глядзіць, а сярод трэсак кроў цячэ людская. Але няма што далей сячэ. Цяп, стук, цяп. Вось і упала бярэзінка, толькі снег чырвоны кругом. Вярнулася Берута да хаты. Дроў на санях прывезла. Глянь, ад дзіцятка е жывенькая. Стуль у нябеснай Балгарыі лесаруб у лес без вушных затычак не ходзіць. Ну і яшчэ адзін кавалачак, гэта ўжо былі апавяданні о нябеснай Балгарыі, якія ты пачаў пісаць, насамрэч, гэта былі першыя часткі кніжкі, якія ты пачаў пісаць, таму што я іх памятаю яшчэ з Life Journal, аповеды о нябеснай. Як наогул, адкуль прыявілася нябесная Балгарыя? Я спрабаваў пісаць міты, так як яны мова мітов, так, яна вельмі універсальная, але таксама, калі гэта міты, якія паходзяць з малых мясцовосцей, там будзе некая гвара таксама. І нябесная Балгарыя, ну, это, ведаеш, у рамане гэта памылка, бо так, сапраўды гэта Беларусь. Але праз канцелярскія там нейкія памылкі, а галоўны наш протагоніст не ведае, што гэта за краіна. Ну, я пачаў пісаць, натхняўся вельмі беларускім фальклорам, літоўскім таксама, і ну, і граў вось такія постмадэрнісцкія гульні. Яно потым зрабілася ўжо сур'ёзным. Ось, і назбіралася на цэлыя матэрыялы гэтай этнаграфічнай экспедыцыі. Дарэчы, пра міты і сусветы трэба сказаць, што усе папярэднія кніжкі, яны троху звязаныя, то бок існуе такі сусвет Дзениса Трусава, у якім адбываюцца ўсе гэтыя прыгоды усіх яго і як бы героі яны паяўляюцца, таму што папярэдняя кніжка называецца «Слоу Моб». На жаль, яе вельмі цяжка здабыць, таму што яна выйшла ў выдаўніцтве Галіафы ў 2021 годзе, пасля чаго усіх галіафаў, на жаль, альбо арыштавалі, альбо яны былі змушаны выехаць, і што сталася з накладам кніжкі, наогул невядома. Вось, таму у мяне ёсць адна у бібліятэкі беларускай кавярні «Какао» на Грахоўскай 248. Ёсць адна кніжка, яе можна ўзяць пачытаць, яна невялікая і таксама супер. Дарэчы, будзем дзякаваць паволі усім, хто нам дапамагаў, таксама беларускай кавярні «Какао», якая дапамагла нам са слодачамі і гарачым віном. Слухай, што, яшчэ кавалачак, хочаце яшчэ кавалачак, яшчэ не стаміліся, я спадзяюся, так што зараз мы зробім яшчэ кавалачак, не ведаю, які гэта будзе кавалачак, тут уже Денис выбірае.
Тоді на площі ще росли мої любі кльони, а одним з їх була розколіна, і вона служила нам для сувязі. Ніхто з нас навіть не спробував висушити іншого. Ми, злодіювато озираючися, укладывали в розколіну свої таємні листи і утікали, що є змоги. Я, отримавши твой лист, завсёды збігав занятків, каб спокійно прочитати його сам один. Ти завсёды писав довгі листи, я ганарыўся гэтым. Мне было прыемна атрымліваць такія вялікія, здаецца, разумныя листы. Не ведаю, што ты там думаў тады аб адказах, наіўных, старанна выпісаных на паперы ў касую лінейку. Я вельмі хацеў спадабацца табе і здавацца больш дарослым, хоць ты вельмі не любіў, калі я строіў сябе дарослага. Один раз твой лист адабрала настаўніца расійскай мовы, таму што я чытаў на уроку. Яна прачытала яго і папрасіла застацца пасля урока. Як толькі мы засталіся ў класе ўдваіх, яна сказала, што ў мяне вялікі талент. Я павінен больш пісаць, нават на уроках. Я пачырванеў і казаў, што гэта пісаў не я. Не саромся, сказала настаўніца, калі ў цябе ёсць дар, нельга яго хаваць. Што я мог ёй адказаць? А вось почерк у нас з табой адзін і той жа. Я перастаў сараміцца. З таго дня больш не было лістаў ад цябе. Я пісаў табе яшчэ доўга, пакуль расколіна не запоўнілася маімі незапатрабавальнымі лістамі. Тады я сабраў іх купу і спаліў. Я ведаю, што ты больш ніколі не напішаш мне, бо я вырас і стаўся табой. І мне смутна, што мае любімыя клёны даўно спілавалі, і я не магу напісаць табе ў дзяцінства ані радка. Пад вечар ты зноў клічаш мяне прагуляцца, і выгляд у цябе змоўніцкі, ты кругом уся хітрая усмешка. Зноўку лось? Не лось, ну збірайся хутчэй, пакуль не сцямнела. Мы ступаем па сцежкам, лес ужо астывае ад дзённай гарачыны, чуваць, як плюхаюцца бабры ў старыцах, а птушыныя спевы сталі нейкімі неўпэўненымі і асторожнымі, недзе выплылі з глыбокіх багнаў лесуны і з прасонку міргаюць, гледзячы ў прыцемкі. Вось і прыйшлі, кажаш ты. Ты праводзіш мяне праз калючы ядлавец да вялікага старого клёну. Таму з плаца, нават расколіна, такой жа форме, літарай V. Я аглядаюся на цябе. Што? Ты ведаеш, там ёсць для цябе пасланне, вазьмі яго. Адкуль ты ведала? Ён зноў напісаў мне. Я напісаў яму адказ. Усё па-ранейшаму, толькі я кажу зараз не ты, а ён, а ты, я кажу табе. Ты прысягаешся, што ты тут зусім не маеш дачынення. Я веру табе, хоць і ведаю, што ты ўмееш выдатна капіраваць почерк. Адхай. Проста я прыгадаў, тады ў лесе ля клёна я ўбачыў ласіныя сляды. А можа, мне здалося, бо было ўжо цёмна. Добре, хіба... Не, почекай. Якое ж у мяне, пакуль ты чытаў, я прыгадаў пра штосьці. Вось пра што яшчэ. Пра розныя пункты гледжання. Таму, што ты ж быў у Беларусі, ты быў у Гродні літаральна колькі? Некалькі месяцаў таму, так, летам? У чэрвені, так? І, таму што я не быў у Беларусі ўжо больш за 5 гадоў. Я думаю, што амаль усе тут не могуць трапіць на радзіму. Ты зарызыкаваў, шчасліва зрабіў гэты трып. Распавядзі, як гэта было, якое ўражанне наогул. Вельмі дзіўна. У Менску я нават не... пераехалі праз Менск, быў з жонкай і з малым. Вось, таму сапраўды не шмат удалося забачыць. Але ўражанне вельмі дзіўнае. У Гродні з'явіліся чайкі. Зараз шмат гэтых чаек. Это такое, для мяне гэта нейкі сімвал такі метафізычны. Яны вялізныя, крыклівыя, паганыя. Іх там шмат. І гэтага не было. Калі я выязджаў з Гродні, там не было. Это як такая павольная інвазія гатунку. А так я не забачыў ніякой розніцы з таго, што было. Склепы, крамы, магазины. Гродна застарыўся, напэўна, больш старых людзей на вуліцах. І пасля В'етнаму, вядома, што
Там во В'єтнамі заўсёды на квадратны метр будзе 50 в'етнамчыкаў, так? І ты заўсёды сярод людзей. А ну, у гародні было так пуставата. І вось гэтая пустка пад крыкі гэтых чаек, гэта мой такі лейтматыв таго, што я чуў, як я быў удома. Ну, але не называючы імёнаў, усё ж такі нейкае культурніцкае жыццё, нейкія канцэрты, нешта адбываецца, нягледзячы на ўсю, як бы, я быў вельмі здзіўлены, калі ты мне прысылаў гэтае відэа, што, аднак, ну, не ўсё памёрла. Не ўсё памёрла. Ёсць людзі, якія займаюцца музыкай, нагрываюць, пішуць, і но мне пашанцавала з імі папрацаваць вось у чэрвеньцы, і я вельмі цешусь, што гэта вось так вось развіваецца. То бок Ёсць нейкая падпольшчына, як ты кажаш. ну, гэта маладыя людзі, яны вельмі талентавіты, яны, ну не ведаю, яны да мяне ставіліся так, як да старога дзеда, які з німі там хацеў зладзіць. Так, ну, але так, надзея ёсць, і я быў вельмі ўражаны. Я думаю, яшчэ кавалачак, і потым ужо можаце падрыхтаваць нейкія вашы пытанні. Я думаю, што іх ёсць у вас. Я спадзяюся, што іх ёсць у вас. І зараз яшчэ адзін кавалачак з рамана «Бог і смерць у Гродні». Я прочитаю интермедию, это такая виньетка, ось, то бок ідзе тэкст роману, ну і пазней такая интермедия з'являецца. Кідай усё, пакінь справы, адмяняй усе сустрэчы, спатканні, дарагі чытач. Кідай усё і тэрмінова едзь у Гродну. І паколька сидіць на ложку ў сваім сутонлівым нумары і спрабуе разабрацца ў паперах яго нябожчыка, а таксама ў думках яго жывога я, пакуль не пачаўся 10-ы раздзел гэтай кнігі, а 8-й раздзел ужо заканцаваўся, пакладзі на гэтай старонцы замест закладкі верабінае пёрка ці галінку папараці. Потым загарні кнігу і выпраўляйся ў дарожніку. Неважна, колькі трэба ехаць з таго месца, у якім ты зараз, каб дапяць да Гродна. І пакуль ты будзеш ехаць, ляцець ці ісці, мілы чытач, думай пра Гродна, думай бесперапынна. І няхай, калі ты нарэшце прыедзеш у гэты горад, Гродна, які ты пабудаваў у сваёй галаве, знаходзячыся ў дарозе, і Гродна, у якім ты выйдзеш з таксі ці аўтобуса, стануцца адным цэлым. І ў гэтым горадзе, напалову сучаснасным і напалову прыдуманым, ідзі як мага хутчэй у новы парк, і ідзі ў бок рэчкі пад назвай Нонан або Кронан, напалову сапраўднай і напалову прыдуманай. І там на абрыве ты знойдзеш пекную старажытную царкву, напалову камяніцу, а напалову хату. Дакраніся да каляровых камянёў, што ў муры гэтай царквы. Адчуй кожны з іх сваімі пальцамі. Адчуй, як яны павольна дыхаюць. І памаліся, благаслаўляючы гэты свет, напалову сапраўдны, напалову прыдуманы. Памаліся, нават калі ты не верыш ні ў аднаго Бога і не верыш нават у сябе, памаліся ўсё адно. І калі ты вярнешся з Гродны, туды, адкуль ты прыехаў, адгарні гэту кнігу на старонцы, дзе замест закладкі пакінуў галінку папараці, дзе замест закладкі ляжала верабінае пёрка, і ты знойдзеш там папараць кветку або доўгае савінае пяро. Пытаннічкі? Ці хтосьці хоча сказаць, запытацца, калі ласка. Я думаю, што без мікрафону даць. Чуваць мяне, да? Чуваць мяне? Так, чуваць. Дзякуй вялікі. У мяне пытанне, можа быць, крыху дзіўнае, але я так разумею, што першы раз кніжка была выдадзена на расійскай мове, так? І зараз вырашылі яе перадрукаваць і перакласці на беларускую мову. Ці маючы вось гэты досвед расійскамоўнага выдання і беларускага моўнага выдання?
А вы адчуваеце нейкую разніцу, як эта кніжка прымаецца, чытаецца, вось яна для вас інакш важыць гэтая кніжка беларускай мовы ці не? Для мяне гэта две розныя кнігі. Бо калі скончыў рэдагаваць тлумачэнне, выйшла, што гэта зусім іншая кніга. То бок там я таксама пазмяняў трохі параўнанню з расійскай версіяй. Але справа ў тым, што у мяне галоўны антаганіст, ён не ведае, што ён беларус да канца кнігі. І таму была такая праблема, што у расійскай версіі беларуская мова з'яўляецца толькі тры разы. І калі я тлумачыў, мы таксама з рэдактарам не ведалі, як зрабіць гэты акцэнт. Ну і зрабілі так, што ў беларускай версіі ўсё ідзе кірыліца, але калі даходзіць да месца, дзе была аўтэнтычная беларуская мова, там уже будзе лацініца. Ось. Ну і перапрацаваць прыйшлося шмат, бо вядома, што расійская мова яна розніцца, і калі гаворыць пра гістарычнае нейкае гістарычнае слоўніцтва, якое трэба было шмат папрацаваць. Ось, бо там і апісваецца стары горад, іншая таксаномія як бы ў назвах і так далей. Яшчэ пытанне? Мы адказалі на ваше пытанне, так? Ну, відаеце, гэта так, калі бацькі маюць двое дзяцей, гэта заўжды ёсць пытанне, которые з гэтых дзяцей яны ругаюць. Больш каханы. Я думаю, вельмі цяжка яшчэ гаварыць пра тое, як кніжка ўспрымаецца, таму што і аўтар, і кніжка насамрэч вельмі малавядомыя. Таму што, як вы разумееце, у сучасныя часы мала напісаць і выдаць кніжку. Трэба яе прамаваць, і што робіцца генеральна праз вось такія сустрэчы, праз нейкія іншыя рэчы. А знаходзячыся ў Ханоі, вельмі цяжка спаткацца беспасрэдна з беларускімі чытачамі, таму мы вельмі удзячныя, што вы прыйшлі сёння, набылі кніжку. Я спадзяюся, яна вам спадабаецца, вы распавядзеце сваім знаёмым і сябрам, які гэта цікавы. Мне падаецца, проста гэта такі кавалак малавядомы кавалак нашай культуры, які існуе неяк незалежна на нейкай выспе, і мы проста павінны адкрываць такія выспы, каб узбагаціць усю нашу культуру. Якія яшчэ пытанні? Так, безумоўна. Я то спачатку хацеў бы, можа, падзяліцца некалькімі ўражаннямі, навязаць да гэтага, што Дзяніс гаварыў пра выпадковасць, а на канец будзе адно пытанне. Нема нічога выпадковага. Вось прапануе мне нейкі чалавек, якога першы раз я бачу, першы раз фактычна пра яго чую, выданне кнігі. Толькі пазней я даведваюся, што гэта ёсць кніга ў перакладзе на беларускую мову з расійскага арыгінала. Пазней аказваецца, што шмат хто з маіх гарадзенскіх знаёмых у адной тусоўцы з гэтым жа аўтарам у свой час быў. А цяпер гэтыя гарадзенцы ў Беластоку, дзе таксама і я. Мы дамаўляемся, кніга выходзіць, яна, так як тут Ян звярнуў увагу, вельмі цяжка яе прамаваць, а такія сустрэчы яны вельмі добрыя. Кніга найлепш прадаецца тады, калі можна атрымаць аўтограф. Толькі памятайце таксама, што пазней вельмі цяжка яе выкінуць са сваёй бібліятэкі. Гэта таксама вельмі важнае, вельмі істотнае. Ну і кніга прадаецца, я езджу ў розныя месцы, на розныя івенты, так, людзі падыходзяць, першае, што бачаць, гэта фара, пазней здзіўляюцца, што за загаловак і хто яго прыдумаў. І прыходзіць да мяне на адным з кірмашоў у Варшаве нейкі чалавек, якога там па выглядзе я бачыў у інтэрнэце, гэта Ян, і гаворыць, што ён хоча набыць кнігу, і што прыязджае аўтар у Варшаву, і што варта было б зрабіць прэзентацыю і сустрэчу. Я ўжо ведаў, што Дзяніс будзе ў Варшаве, але гэта Ян падказаў мне гэтую сустрэчу. Праз тыдзень на іншым кірмашы я зноў прадаю гэтую кнігу, заходжу вечарам у рэстаран, рэстаранаў ёсць мора ў Варшаве. Я заходжу ў рэстаран, дзе абслугоўвае мяне афіцыянт, які
Только позднее я зразумел, что он не поляк. I говорю do этой знайомой, z jakiej my przyszli, говорю, słuchaj, to na pewno nasz. I ja stał, że to Grodna. Grodna, 100%. I on podchodzić, przynosić tam żołnierz, ja говорю, a odkąd wy? A on gdzieś na mnie, a pan skąd? No ja zaraz wam skażu skąd, ale wy na pewno z Białorusi i z Orenu. No говорить, nie, z Bresta. Ale ja was wiedаю, bo ja tydzień temu u was knihu nabył. Joś nieszta wypadkowe, nie ma nijakich wypadkowości, absolutna. Usio, тут. A, jeszcze, co dodać про dziennicę, pro to, jak on tam zwiertał się do mnie, ci komunikat nie chciałby wydać knihu. I później tylko okazuje się, że on tak samo, w pewnym sensie związany był z Białostokiem, z moim dobrym znajomym, już pokojnym, na żal, Janem Leańczukiem, białostockim poetą, człowiekiem, jaki pisał po polsku, doskonale mówił po białorusku. No nie ma wypadkowości, nijakich. Teraz będzie pytanie. Pytanie będzie może nie od mnie osobista, a do ludzi, jakie przychodzą na takie kniżne kiermaszy, u jakich my udzielniczamy w Polsce, w innych krajach. I one tak jak ja mówię, pierwsze zwracają uwagę na faru, a później na zaголовок i pytać, kto taki był i śmierć. Tu Jan słusznie odznaczył, że nie ma nijakiej ortograficznej pomyłki na wokładce u zaголовku, ale kto taki był i śmierć. Я поведу, може, цитатом з роману. Так. То на початку роману головний герой, він спотикає такого персонажа, який називається Графінчик, ну і вони п'ють у готелю. Ось. І цей Графінчик йому говорить, вони вже там дзябнули так бімбера місцевого. Давай на ти, командировочний, давай. А хочеш розповіду, що саме головне в усіх гэтых закуліссях? Ох, толькі не гэта, падумаў я, толькі не тэорыі змовы. Ну чаму п'яным людзям здаецца, што ім раптам становяцца зразумелымі нейкія таямнічыя інтрыгі светабудовы, сукрытыя механізмы грабацкага і духоўнага жыцця? Чаму? Нават калі такія механізмы і інтрыгі існуюць, іх пэўна ствараюць і эксплуатуюць не петушчэды, хаваюць я на канцы воду так, што ніякія графінчыкі, півасікі і астатняя ахвацкая алкабратыя не ў стане так з п'яну з дуру выкрыць. Ну добра, в якім сэнсе ў закулісях? Распавядзі. Сутнасць даволі проста камандзіровачная. Раўнавага, флексіі, прэфіксы, ўсё гэта не здарма. І калі ведаеш, як дапасаваць словы, то ведаеш, як дапасаваць да іх учынкі. Глядзі. Па-першае, вось два асноўных правіла, якія мусіш памятаць і якімі людзі павінны кіравацца. З філіямі змагайся фобіямі, а з фобіямі змагайся філіямі. І другое, з сафіямі змагайся ізмамі, а з ізмамі змагайся сафіямі. Тут Графінчык сціх і хітраватна прымружыўся, намагаючись зразумець маю рэакцыю. Вельмі цікава, Графінчык. А ты ж ні халера не дапетрыў. Ну прызнайся, камандзіровачны. Не, ну я дапетрыў. Ну, напрыклад, як гемафілію перамагаць гамафобіяй ці філасофію ананізмам, не? Графінчык з прыкрасцю махнуў рукой, наліў яшчэ па шклянцы. Ведаеш, Графінчык, ладно, па шчырасці мне твае словы не зразумелы, але мне здаецца, што ты ўсё ускладняеш. Усё прасцей. Сафіі, філіі, боже, ну і чартаўня. Дык вось, усё значней прасцей, Графінчык. Ёсць быў і мерць, і ўсё. І толькі аб іх трэба ведаць, і толькі яны адна адную перамагаюць. А мы усяго толькі мімалётныя флексіі, зменныя прыстаўкі да гэтых двух словаў. Быў, мерць. Чуеш сябе ў гэтых словах? Ён засмяяецца. Отже ж, цяпер ужо я цябе не разумею. Это же лінгвістычна немажліва. Цяпер скажу адказ аднаго з чытачоў. Прычым гэта быў чалавек з Польшчы, які набыў гэтую кнігу. З увагі на фару вітаў, так гаворыць я па-расейску, правда, чытаю, па-беларуску яшчэ не спрабаваў, ale тут паспрабую. Ból i śmierć w Grodnie. Ból i śmierć w Grodnie. Dla jego on сказал, что однозначно, jak tylko pobaczył to однозначно ból i śmierć w Grodnie. Ale no widzisz, ja mam pytanie jeszcze. Tylko ja będę mówiła po polsku, ja nie powiem po białorusku, po rosyjsku mogę, ale po polsku. Po polsku powiem. W jakim języku mówisz do dziecka? O, trzech językach. Nie, ale
czy dziecko, w sensie, czy ty przypisałeś sobie jakiś język, że twoje dziecko wie, że to jest twój język? Tak, tak. Znaczy, ja po wietnamsku nawet nie próbuję, ale tak uczę się. Czyli ja opowiadam za angielski i no, za rosyjski. Bo to, Po białorusku do niego nie mówisz. Він калханку розуміє по-білоруську. Ну, для його зараз нема, бо йому 3 роки буде. Так. A czy starasz się, w sensie tak jak powiedzieliście, że Białoruś jest taką wyspą i jest taką wyspą, to czy tobie udaje się w jakiś sposób wszczepiać mu to, że on nie jest do końca w 100% stamtąd, tylko że ma jeszcze jakiś kawałek, tą wyspę gdzieś hen daleko, która też jest, ja wiem, że on jest malutki, nie? Ale wiesz, o co mi chodzi, czy zależy tobie na tym, żeby ta druga narodowość w nim była i żeby on rósł ze świadomością, że jest jeszcze kawałkiem. On już rozumie, że on jest, nie jest Wietnamczykiem w 100%, i on to pielęgnuje. Myślę, że często spędza czas przed lusterkiem, stoi, coś tam się patrzy. Mama wygląda inaczej. No właśnie, a ciebie pyta, dlaczego ty wyglądasz inaczej niż cała reszta ludzi, która was otacza? Nie, po prostu akceptuję po prostu. A, okej. No. Jeśli przyłączę pomiędzy językami, ja tak nie potrafię wiem, bardzo no. szybko. Dziękuję. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Mam już pytanie. Tak, łaska. Без мікрофона ж можна. Так. Скажіться, ось для ось аудиторії, скажімо, у Білорусі, коли б у вас була можливість презентації, от у Гродні, тепер там, у Білорусі, ось про що ця книга, коли для білоруського читача у Білорусі? Бо ось, як можна було б це описати? Це про Гародню, про сучасну Гародню, про Білорусь? Гэта пра памежжа, бо гародня гэта памежжа і такое метафізычнае, гэта месца, дзе сутыкаецца польская культура, жыдоўская культура, там ёсць савецкая культура, так чи там расійская. Гэта мешанка, у нас таксама ёсць татарская суполка, і калі мы гаворым аб тым, што такое гародня, гэта заўсёды памежжа. І памежжа таксама як стан свядомасці. І вось кніга аб гэтым. Гэта трэба пеленгаваць. Гэта вельмі моцная культурная стрэфа. Вось тое, чым есть Гродно. Просто у такім кантэксце, што з таго, што звычайна не ведае ці думае пра Гродно чалавек, который жыве, скажем, напрыклад, у Менску, да? Вы якую, как бы скажем, некую сторонку открываете новую, как бы некий інший погляд на Гродню, которая нібыта вядома. То мы все ведаем, что такое Гродня, ну нібыта з такого, з беларускага пункту гледжання, да? Я хацеў паказаць, што я кахаю гэты горад вельмі моцна. Я таксама чуў, нават мне прысніўся Бруно Шульц, вось, аўтар, які таксама ён пісаў, это польскі аўтар, жыдоўскі аўтар, ён жыў у Драгічыне, таксама пісаў аб сваім мястэчку, аб Драгічыне, і там таксама быў такі магічны рэалізм. І простое зараз гэты Драгічын зараз на тэрыторыі Украіны знаходзіцца. Так, ён стаў папулярны. Мне хацелася, каб Гродно таксама было, мела свой міф. Так, што каб была такая кніга, якая стварае такі міф. Найлепшыя кнігі гэта казкі. Насамрэч казкі яны вечныя і яны не заўсёды сканчаюцца добра. Як і жыццё, якое сканчаецца смерцю. Ёсць яшчэ ў кагосьці пытанне? Ёсць, так? Хотел запитать, добрый вечер, а яка літературна криниця натхнення для твоєї книги? Бо хоча то не постмодернізм, а по кавалашках прочитаних магічний реалізм, як на мою думку. Ну і які літературні твори або форми мистецтва, може музика, натхнили на написання гэтай książki?
шмат чого було. Ну, Бруно Шульца я вже вспоминав. Потім, ну, Картасар, так, то я Картасар писав, мені вельми подобається якби, його мова, і коли говорить про цю частку, де są матеріали етнографічної експедиції, ну, то я читав шмат міфів. Ось, і, а так, ведаєш, ця книга, що я її написав, почав писати давно, потім комп'ютер, на яким вона була, їм помер, так. Добрий був комп'ютер. І потім я сів писати знову, бо я вже не хотів піддаватися. І розумієш, ну це 10 років чи 15 років, так, ця книга писалася. І що там було? Шмат музики, шмат натхнення, некі життєві ситуації, страшні, смішні, так, це все такое, на нервах, коли можна так казати. Ну, читаю я шмат наогул, тому тяжко навіть зараз сказати, що менавіта там, окромя Бруно Шульца. Хтось ще? Ёсть. Нелитературное питание. Ты кажешь, что у тебя герой дознается, что ён беларус. А ці гэты спосаб можна неяк маштабировать, каб люди даведаліся, што яны беларусы, розныя людзі, неважна, хто яны этнічна, каб шмат людзей зразумела, што яны беларусы, і даведаліся аб гэтым. Ці у цябе ёсць такі спосаб? І ці можна яго маштабаваць? Ну, можна прочитати книжку. Ісці тим шляхом, що головний. Ні, ну я тому гэта не так просто, але мне здаецца, што беларускасць яна таксама в этом стане памежжа, і вось там трэба шукаць. І можа гэта, калі ты кніжку гэтую памятаеш, там ён толькі пад канец разумее, што ён беларус, але знакі былі увесь час. Ось, і може треба ну, розглядатися навколо і глядіти, шукати гэтых знаків. Так. Ну, мне падаецца, мы так добра падрыхтавалі цябе до панядзелка ўжо, потому что вось гэта ідэя, што Беларусь гэта менавіта памежжа. Так, мне падаецца, што гэта добрая нацыянальная ідэя, што гэта... Не для менчукоў, яны думаюць, што яны цэнтр. Цэнтр, так. Гродна. Ну, але агулам гэта менавіта памежжа. Гэта можа будзе пераклікацца, напрыклад, з Бахарэвічам, з сабакамі Еўропы, што гэта насамрэч такая мяжа паміж адной цывілізацыяй і другой, якая увесь час убірае нейкія часткі адтуль і адтуль. Хтосьці яшчэ? А можна тоді так само, не літературне, але про Білорусь. Господар питав про враження на конт приїзду під час візиту в Городню. Таке просте питання, тісне суполка у Ханої, як часто зустрічаються білоруси на вулиці. Господар розповідав, що там на квадратні метри куча в'єтнамчиків, ці серед них білоруси. Ну, на жаль, не шмат. Поляки больш мають свою суполку там, так, польська суполка велика, ось, сербська тусовка, білоруси, ну, яны не тримаються разом. Я спотикаю. Ёсць, так, але што нема такіх нейкіх регулярных імпрэзаў і так далей. Презентації вашої книги не назвали. Ну, не. Так, што, ну, спотыкаю часам, як хтосьці едзе, ну, вядома, і кніжкі хочацца перадаць часамі, так, спотыкаю беларусаў, але яны не аб'ядноўваюцца. Ну, Ханой гэта такі мотлах, 7 мільёнаў людей, там тяжко ісці гdzieś там по Ханої і спаткаць беларуса. Это неможливо. Ви кажете, що Мінськ – центр світу. Да. Я розмовляла з дівчиною з Мінську, і вона казала, що там центр, і тому я поміжу можу.
Я вам скажу, що ну, як якби чоловік, який адмініструє суполку у Фейсбуку білоруською, я вам скажу, що до 2020 года белорусы насамрэч таксама не вельмі хотели признаваць себе беларусамі. Беларусы ад украінцаў, ад украінскіх імігрантаў, напрыклад, вельмі моцна адрозніваліся тым, што яны стараліся як мага хутчэй асімілявацца. То бок беларусы прыязджалі там у Польшу, у Варшаву, вельмі хутка вучылі мову, і ўжо праз год яны былі больш святыя, чым папа рымскі, і больш палякі, чым усе палякі тут. Вось. Неяк так было. Таму у Ханоі, я думаю, яны троху цяжэй распусціцца там у натоўпе, але ўсё роўна я так себе уявляю, что они все равно стараются так слиться. Наша, ну, это так само, мне подается, некая национальная идея выжить просто такие, ну, у связи с тем, что про нас весь час у той і у інший бок ходять різні окупанти, а нам просто треба ніяк забитися в норку, здобути свого полкабана, мех бульби і ніяк прожити просто. І тому ми вельми добре в гэты survival, і я гляджу, як білоруси зараз живуть у Польщі. Ну, то бок, я нават перапрошував недавно гэтую статистику, не ведаю, спадзяюся, што їй можна верыць. Гэта Нацыянальны банк Польши апублікаваў, што 350 тысяч беларусаў зараз живе у Польшчы стала. То бок гэта люди, толькі тыя людзі, якія афіцыйна маюць дакументы. З іх 80, амаль 90% размаўляюць па-польску свабодна, там нейкія там 70% працуюць альбо маюць ўласныя бізнесы, і ну, мы добра радзім себе тут. Няхай так будзе далей. Ці ёсць яшчэ нейкія пытанні? Ёсць, так, калі ласка. Ну, скажем так, трошечку от белорусскости, трошечку далей, скажем так. Просто з контекстом вашей биографии, ваших переездов, такая атрымаецца географія такая практычна такая глобальная, і з яе так, ну, мне здаецца, таксама больш адчуваецца вось такое розніца, ну, магчымая розніца паміж захадам і ўсходам. То бок, в принципе, ну, можна сказаць, што вы так больш на ўсходзе цяпер, таким как бы з вось, ну, скажем так, з захаду. Я не ведаю тут, куды Беларусь аднесці у гэтым сэнсе, да? Ну да, у нас тогда что туда на все адказ, как бы. Ось, ну, мне цікава, наколькі для вас гэта вось гэта кантэкст захаду вось і усходу, наколькі ён вот як бы адчуваецца, і пасля пераезду на ўсход, наколькі вы, может быть, адчулі гэтую, может быть, некую розніцу, што вы некія вось шырокія катэгорыі, то бок вы, может быть, толькі беларуская, не толькі польская, штосьці шырэйшае. Ну, так, як бы В'єтнам і Сход, гэта частка Азіі, гэта іншы сусвет. То бок, там усё іншае, і калоры, і пах, і дизайн розных рэчаў, то як людзі гавораць. І гэта, ну, гэта цяжка, калі чалавек уже прыстасаваўся да пэўных там заходніх гэтых нормаў. Я гляджу часамі, як турысты прыязджаюць, і мне там уже нічога не спужае. Прыязджаюць нейкія амерыканскія турысты, сядзяць у кнайпе, і в'етнамчык пачынае паліць файку, а для іх гэта дзікасць, што ну як так можна. А там як бы гэтая персанальная вось гэтая свабода. Там людзі будуць датыкацца сябе, там абнімаць, вось, пацалаваць могуць вось на эмоцыях. І гэта вельмі розніца ад таго, што у Польшчы чи на Беларусі. Але душэўная, таксама як мы, вельмі душэўная нацыя. Гэта з моich takich urażeniów, ja prawda tylko u Japonii, u tych частках świata bywał, ale гэта зусім інакш, чым у Японії, тому що там колькі б народу не було на ходнику, так, на тротуарі, то там ніхто один другого не докранеться.
У мяне сын, які не любіць вельмі, як там у польскіх гэтых гандловых цэнтрах усе там праціскаюцца. Ён быў захоплены проста паводзінамі японцаў, якія зусім не датыкаюцца да сябе. Прычым гэта так натуральна, што зусім не выглядае, што яны там круцяцца, каб не даткнуцца. Ну і там собі вони купаються. Яшчэ хтосьці. У цябе ёсць нейкі кавалак на развітанне яшчэ? Так. Может, что-нибудь с небесной Болгарии? Это такий монолог, так само пачатку героя. І калі мусовая саната сухотнага паркета ў калідоры адгучала, я застаўся сам на сам з падслепаватым люстэркам, патухлым акном, чортавай гібелью зданяў даўно памёрлых родніцаў, ворагам капітуляцыі, з неабстаўленым уласным жыццём, у старасветска абстаўленым пакою, ванітамі на ложку, адкладзенымі на заўтра такімі гарашнянымі сінімі вачымі і сінім шляхаводным швэдрам, з будучым шпацырам ці то па горадзе, ці то по прысуду. Я хацеў бы стаць гэтым канкрэтным, надзейным, безварыянтным, асуджаным на драўлянасць і кастырбавасць падобным да труны гардэробам альбо дурным шчанюком. Я хацеў бы слухаць, як знутры мяне паволі неўмольна грызе точыць жучок вусач і смокча і цалуе сардэчна токсуказа каніс. І ведаць толькі такія драўняныя сучкаватыя або шчанюковыя клопаты, але не сумленне, але не самасць. Я хацеў бы ганарліва заявіць: я заўсёды быў венерек з палітры. Я не паўтон, не адценне, не пастэльная напалову упэўненасць, не акварэльны несмелы пацёк. Я бы быў чорным, грыфельным, злосным алоўкам. І мяне б выбіралі са скрынкі, каб не маляваць чорта, ноч або неўзаемнае каханне. Я хотел еще раз подякувати Комунікаторг за видання книжки і за усю спарці крамі вири, у якої ми сьогодні знаходимося, у якої можна набити, ви бачите, шмат різних речей. Кав'ярні Какао за тістечка і вино. Ну і вядома вам усім, хто прийшов сьогодні сюди, не глядячи на те, що в Варшаві відбувається шмат усього, але ви вибрали нас, дякую вам велике. Віна ще насамрэч вельмі шмат, так що заставайтеся, частуйтеся, набывайте книжки, розмовляйте завтра. Дякую вам велике.